Sedíme na legendárnom Majdane. Тут за мною є готель Україна. Мы сядзім на легендарным майдане, то бок на плошчы Незалежнасці. За мной знаходзіцца гатэль Украіна, з якога я прыйшоў па вуліцы, аблямаванай шэрагам помнікаў людзям, якія 4 гады таму на майдане загінулі. Stále je to silná emócia aj pre mňa. Нават праз некалькі гадоў гэта абуджае ўва мне моцныя перажыванні, хоць я і прыехаў са Славакіі. На том Майдане вtedy активне. Каля мяне сядзіць жанчына, якая ў той час актыўна выступала на майдане. Вас уж прайшло? Таму на пачатку я хацеў бы спытаць, ці з вас ужо тыя эмоцыі выпарыліся? Ні. І я не знаю, чи... Не, я не думаю, што некалі выпарацца. Прычым я кажу не толькі пра сябе, але і пра многіх іншых. По-перше, через те, що Па-першае, таму што вінаватыя, тыя, хто загадаў забіваць людзей, дагэтуль не былі пакараныя. Па-другое, як мы ведаем, пасля Еўрамайдана пачалася вайна і адбылася акупацыя Крыму. Больш за 250 тысяч крымскіх татараў цяпер супрацьстаяць расійскаму ўціску. Мы ведаем, што ў гэтых людзей забралі чарговую надзею на ўласную ідэнтычнасць, уласную зямлю, права жыць па-свойму і размаўляць на сваёй мове. Таксама пачалася вайна на Донбасе, і вялікая частка нашай тэрыторыі была акупаваная. Больш за 10 тысяч людзей загінула. Больш за 2 мільёны людзей знаходзяцца па сутнасці ў становішчы ўнутрана перамешчаных асобаў, якія былі пазбаўлены сваіх дамоў, зямлі і крэўных. Усё гэта наступствы тых імкненняў да самаідэнтыфікацыі, якія пачаліся на Майдане. Немагчыма проста пераступіць праз гэтыя пачуцці, бо за іх мора людзей заплацілі жыццём, а іншыя паміраюць дагэтуль. Ці маглі б вы сцісла сказаць, як вы трапілі на Майдан і якая на ім была вашая роля? Я була активістом, коли Майдан почався. Калі пачаўся Майдан, я была актывісткай. Я была сябрам няўрадавай арганізацыі, што дзейнічала ў такіх галінах, як маніторынг карупцыі ў дзяржапараце. Мы хацелі, каб нашыя дэпутаты абнародавалі свае дэкларацыі і дэкларацыі сваіх падначаленых, каб яны рабілі справаздачы за сваю працу. Таксама наша арганізацыя была сузаснавальніцай руху «Стоп цэнзуры». Мы змагаліся з уціскам і рэпрэсіямі супраць журналістаў. Таксама мы дамагаліся еўрапейскіх рэформаў. Наш грамадскі рух удзельнічаў у кааліцыі, якая патрабавала ад ураду новай візіі для нашай краіны. Ну і вядома, пасля таго, як урад Віктара Януковіча адмовіўся падпісаць асацыятыўнае пагадненне з Украінай, мы першымі прыйшлі сюды да гэтага помніку на Майдане на пратэст супраць таго рашэння, бо мы лічылі, што яно крадзе ў нас будучыню. Keď sa ten Majdan dial, tak my v Strednej Európe sme to sledovali so zatajeným dýchom. Мы ў сярэдняй Еўропе з затоеным дыханнем сачылі за падзеямі на Майдане і перажывалі за вас. Prehovorili vtedy na Majdane. Многія прадстаўнікі сярэдняй Еўропы выступалі тады на Майдане з прамовамі. Boli nejaké očakávania. Аднак мінула ўжо 4 гады, і тады з'явіліся пэўныя Aj чаканні. naše. Вашы і нашы чаканні, што з Украінай будзе далей. Ці можаце вы сказаць цяпер, праз 4 гады, што гэтыя чаканні ўдалося ажыццявіць? Безумовно. Я думаю, що Україна зробила, по-перше, такий цивілізаційний сув. І вперше, напевно, за історію сучасної України в нас президент, який відстоює Адназначна так. Я сказала б, што Украіна зазнала цывілізацыйны зрух. Магчыма, упершыню ў гісторыі нашай краіны у нас такі прэзідэнт, які падтрымлівае еўрапейскую інтэграцыю. У нас ёсць праеўрапейская апазіцыя, грамадская супольнасць і журналісты. 70% украінцаў падтрымліваюць праеўрапейскую арыентацыю.
Але окрім іншого, за останніх 3 роки 70% украінцаў падтрымліваюць супрацоўніцтва з НАТО. Вось гэта, на мою думку, і было прынцыповай зменай, якая ў нас адбылася. Гэта была гэткая паспяховая мутацыя ў ДНК нашага народа, нашай краіны. Таксама я лічу, што за апошнія 3 гады мы зрабілі больш перспектыўных праеўрапейскіх захадаў, чым на працягу ўсіх папярэдніх 23 гадоў. Я гавару пра процьму рэчаў, напрыклад, пра стварэнне антыкарупцыйнага бюро. Упершыню ў гісторыі у нас ёсць антыкарупцыйныя органы, якія расследуюць карупцыйныя паводзіны міністраў, палітыкаў, дэпутатаў, пракурораў, суддзяў і гэтак далей. Раней у нас такога не было. Напрыклад, нядаўна Украіна запусціла адкрытыя рэгістры, у якіх людзі маюць доступ да публічнай інфармацыі. Цяпер кожны можа паглядзець, якой маёмасцю валодаюць тыя ці іншыя арганізацыі. Напрыклад, мы заснавалі грамадскія СМІ. З 2014 года у нас няма дзяржаўных СМІ, і дзяржава ўжо не можа цэнзураваць прэсу і маніпуляваць журналістамі. Мы прынялі электронныя дэкларацыі, таму кожны дэпутат, кожная афіцыйная асоба павінна дэклараваць маёмасць, якая ёй належыць. Мы прынялі новыя прававыя нормы ў галіне інклюзіўнай адукацыі і аховы здароўя. А гэта адны з самых скарумпаваных сектараў. Усё гэта складана і прагрэс адбываецца павольна. Аднак я лічу, што гэтыя змены толькі пачатак прагрэсу, які ўжо немагчыма павярнуць назад. Тым не менш, у нас па-ранейшаму шмат справаў. Змены, якія я назвала, належаць да самых істотных. Калі перарабіць падмуркі, потым яшчэ трэба збудаваць муры, вокны і дах. Таму, з аднаго боку, я бачу поспех у тым, што гэты прагрэс ужо немагчыма павярнуць назад. З постсавецкай дзяржавы, якая была ўсяго толькі спадарожнікам Расіі, мы ператварыліся ў незалежную еўрапейскую краіну. Аднак перад намі яшчэ доўгі шлях, перш чым нашыя людзі змогуць сказаць, што ім жывецца лепш, што яны дасягнулі еўрапейскага ўзроўню жыцця. Keď aj u nás na Slovensku v 98. boli také rozhodujúce voľby, dovtedy sme mali Mečiara a У 1998 годзе і ў нас, у Словаччине, адбыліся вырашальныя выбары. Датуль у нас быў Мечьяр, і існавала пагроза, прынамсі так у нас гаварылі, што Славакія ператворыцца ў чарговую Беларусь, а не ў частку заходняга свету. Славакі тады выбралі іншы шлях, але потым прыйшла спакуса. Тыя, хто спачатку быў на правільным баку, прыйшлі да ўлады, атрымалі новыя магчымасці і прыйшло расчараванне. Таму я хачу спытаць, ці тое самае не пагражае ва ўкраіне? То бок, ці ўдзельнікі працэсу ад Парашэнкі і да вас, якія гэтую краіну абудзілі, не страчваюць давер, і ці цяпер няма пагрозы, што людзі праз вялікую карупцыю і недастатковыя рэформы не звернуцца да мінулага? Я відчуваю, що дуже багато розчарування в українському суспільстві, і я вважаю, що воно справедливе. Я відчуваю, що в українському громадстві много розчарування, і думаю, що справедливо. Передусім тому, що у нас були велизныя чаканні. Друге, це те, що як я толькі што сказала, людзі дзеля гэтых зменаў ахвяруюць свае жыцці. Ще більше, з моєї точки зору. Іншая рэч, што хоць мы і дасягнулі многага, можна было б дасягнуць значна большага. Хоць алігархі ўжо не маюць манаполіі на прыняцце рашэнняў, але карупцыя ў нашай краіне застаецца вялізнай праблемай. Мы бачым інтрыгі на ўзроўні вялікіх палітычных гульцоў. Бачым карупцыю, якая застаецца складовай часткай палітыкі і выбарчай сістэмы. Людзі больш не хочуць гэта трываць, таму што супраць гэтага яны нядаўна пратэставалі, і гэта аддаляе нас ад надзеі на хуткае завяршэнне трансфармацыі. Цяпер мы бачым вялікую падтрымку ад еўрапейскіх і міжнародных партнераў у змаганні супраць расійскай агрэсіі, у вайне, у стане, якой мы знаходзімся. Але таксама я адчуваю, што калі Украіна недастаткова хутка ідзе наперад, або не зважае на ўнутраныя праблемы, еўрапейцы гэта ўсведамляюць.
паведамляюць і не хочуць, каб іх звязвалі з нежаданнем здзяйсняць цяжкія змены. Прывяду прыклад. На мінулым тыдні наш парламент, на жаль, пакінуў сіле электроннай дэкларацыі для грамадскіх актывістаў. Я лічу гэта помстай людзям, якія імкнуцца раскрываць карупцыю ў дзяржапараце. Гэтым дзяржава спрабуе зрабіць актывістаў больш уразлівымі. Я таксама была адным з дэпутатаў, якія былі супраць гэтага захаду. Мы стварылі кааліцыю, зладзілі кампанію. Але, як бачна, гэтага было мала. Мяркую гэта таму, што ў дзяржаўныя органы трапілі ўсяго 20% новых людзей. Людзей з новымі каштоўнасцямі. То бок мы па-ранейшаму не тыя, хто мае паўнамоцтвы для прыняцця рашэнняў. Мы хутчэй тыя, хто робім праблемы. Мы толькі ускладняем жыццё тым, хто карупцыю надалей падтрымлівае. Каб пераўтварэнне сістэмы завяршыць, нам трэба правесці ў палітыку больш моладзі. Po tom Majdane zo strany Ruska sa stali v zásade dve veci. Ukradli vám Krym, rozputali vojnu na Donbase. Пасля Майдана з боку Расіі прыйшлі дзве рэчы. У вас адабралі Крым, развязалі вайну на Донбасе і па ўсім свеце распаўсюджваюць прапаганду, што ва ўкраіне адбыўся фашысцкі пераварот. Vy ste boli na tom Majdane, videli ste tých zomierajúcich ľudí. Вы былі на Майдане і бачылі, як паміралі людзі. Ako sa cítite, keď toto Rusi Як вы пачуваецеся, калі расейцы вам гэта робяць? Why the Russians are doing this? Can you repeat it, please? How do you feel about that? Я відчуваю, що Західний світ дозволяє Росії заходити настільки далеко, наскільки, власне, ми їм дозволяємо це робити. Я вважаю, що Росія сьогодні користується всіма демократичними можливостями. У мене адчуванне, што заходні свет дае Расіі зайсці да той мяжы, да якой ёй даем зайсці мы. І суспільну довіру всередини. Ви говорите про Мяркую, што Расія сёння злоўжывае дэмакратычнымі магчымасцямі, якія існуюць на Захадзе, каб знутры падрываць каштоўнасці і давер грамадскасці. ліберальних цінностей і західної демократії в цілому. Я бачу, Вы кажаце, што Расія імкнецца дыскрэдытаваць украінскую ўладу? Так, гэта праўда. Але я гэта ўспрымаю толькі як адзін са складнікаў дыскрэдытацыйнай кампаніі супраць заходніх каштоўнасцяў і заходняй дэмакратыі ўвогуле. Референдумі в Нідерландах, коли Голландія голосувала щодо української Думаю, што Украіна толькі адна з дэталек у глобальным плане. Мы бачым, як Расія ў той самы час умешваецца ў выбары ў США, Нямецчыне, Францыі, Каталоніі або ў рэферэндум у Нідерландах, у якім вырашалася пытанне наконт асацыятыўнага пагаднення паміж Еўразвязам і Украінай. Відавочна, што Расія выкарыстоўвае свой тэлеканал Russia Today, які мае каля мільярда гледачоў па ўсім свеце для пашырэння дэзінфармацыі, прычым не толькі пра Украіну, але і пра самі заходнія краіны. Ці памятаеце вы гісторыю пра згвалтаванне 13-гадовай Лізы ў Нямецчыне, якая выклікала вялікія пратэсты супраць улады канцлеркі Меркель, бо паліцыя нібыта адмовіла выпадак расследаваць. Урэшце высветлілася, што ніякага згвалтавання не было. Аднак расійскія СМІ выпадак пракручвалі вельмі актыўна, каб праламіць давер людзей ва ўладу знутры. Я ўспрымаю гэтыя крокі як складнік адной вялікай стратэгіі, скіраванай на абвал сістэмы сусветнай бяспекі і на змены ўраўнавагі сіл у свеце. Думаю, што Пуцін гэта выразна дэклараваў у 2007 годзе на канферэнцыі па бяспецы ў Мюнхене. І свой план ён далей рэалізуе сістэматычна і паступова. Многія на Захадзе глядзяць скептычна і не вераць, што Расія можа зайсці так далёка. Але мы бачым, што яна не спыніцца ні перад чым. Апошнім разам быў атручаны брытанскі грамадзянін, былы расійскі выведнік Скрыпаль.
І цяпер нарэшце еўрапейцы разумеюць, што расійская гібридная вайна не абмяжоўваецца толькі ўсходам, што расейцы абвінавачваюць у хлусні не толькі ўкраінцаў. Расія вядзе актыўную вайну супраць заходніх уладаў. Таму я мяркую, што Украіна будзе не ў стане самастойна даць рады расійскай гібриднай агрэсіі і дэзінфармацыйнай вайне. У гэтым і саюзнікі заходняга свету. Аднак гэта пытанне да заходніх лідараў, ці яны здольныя гэтую агрэсію распазнаць і змагацца з ёй насуперак таму, што расійскія грошы ў іх эканоміках не дазваляюць ім прымаць цяжкія рашэнні. My Slováci, my Česi, my Maďari, my Poliaci. Мы, словаки, чехи, венгры і палякі, то бок частка еўразвязу, мы ваші суседзі. Si majú pomáhať. Суседзі павінны дапамагаць адно аднаму. Ці адчуваеце вы дапамогу ад Еўропы? Што б вам дапамагло? На сьогоднішній день найефективніший інструмент допомоги – це, безумовно, санкції проти Росії. У цяперашні час самая дзейсная дапамога – гэта санкцыі супраць Расіі, якія ўтрымліваюць яе ад далейшай агрэсіі. Пуцін зноў выйграў выбары, мае падтрымку і мандат працягваць разгортаваць дэстабілізацыйныя сцэнары, сярод іншага і ва ўкраіне. Наступная рэч – адзінства ў разуменні, кроках і бачанні таго, як бараніцца. Я маю на ўвазе не толькі бараніць Украіну, а заходнюю дэмакратыю і заходнія каштоўнасці ў цэлым, бо мы лічым сябе складнікам гэтага свету. Пакуль толькі нефармальна. Мы не чальцы ані Еўразвязу, ані НАТО. Таксама мы разумеем, што чальцамі Еўразвязу і НАТО мы не станем, дакуль Расія не дасць нам такую мажлівасць. Бо расійская агрэсія перашкаджае лагічнаму завяршэнню інтэграцыйных працэсаў, якія распачаліся на Майдане. Трэцяя рэч – гэта перспектыва. Думаю, што калі мы будзем Расіі баяцца, то мы і Еўропа нашкодзім сабе і ўласным інтарэсам. У мінулым вы, нашы суседзі, славакі, палякі, эстонцы, латышы, літоўцы, інтэграваліся, бо існавала стратэгічная візія і перакананне, што наша краіна спачатку уступіць у НАТО, якое забяспечыць перасон бяспекі, а потым у Еўразвяз, які стварае ў Еўропе бяспечную прастору для эканамічнага развіцця, сацыяльнай інтэграцыі і гэтак далей. Для нас дуже важливо, аби Європа, наші сусіди, Таму я думаю, што для нас важна, каб нам нашыя еўрапейскія суседзі далі магчымасць стварыць падобную візію і ва ўкраіне. Запэўнілі нас, што ўкраіну яны ўспрымаюць як складовую частку ў планах Еўропы, ЗША, Вялікай сямёркі, Вялікай дваццаткі і іншых. Апошні пункт, які, магчыма, важнейшы за еўрапейскую інтэграцыю, гэта салідарнасць у галіне бяспекі. У сённяшнім глобалізаваным свеце вы не можаце бараніцца, калі не ўваходзіце ў вялікі блок бяспекі. Расія пабаялася пайсці далей за Украіну, бо існуе параграф 5 Паўночна-Атлантычнага альянсу, які па сутнасці абвяшчае адзін за ўсіх і ўсе за аднаго. Калі нехта нападзе на чальца НАТО, астатнія чальцы прыйдуць яму на дапамогу. Гэта утрымлівала Расію ад далейшай агрэсіі. Я хацела б нагадаць усім нашым партнёрам, што Украіна ў 1994 годзе адмовілася ад трэцяга ў свеце па аб'ёмах ядзернага арсеналу. У абмен на гарантыі бяспекі, прадстаўленыя амерыканскім прэзідэнтам і брытанскім прэм'ерам у рамках так званага Будапешцкага мемарандума. На жаль, пасля пачатку расійскай агрэсіі ва ўкраіне не адбылося рашучых крокаў, скіраваных рэалізацыю гэтых гарантыяў. Найхутчэй таму, што панавала баязнь далейшай расійскай эскалацыі. Цяпер жа бяспека для Украіны – ключавы момант, бо ад яе залежыць рашэнне ўсіх праблем, ад якіх Украіна церпіць. Keď bola na Ukrajine oranžová revolúcia, Ukrajina mala veľkú šancu. На працягу памаранчавай рэвалюцыі Украіна здабыла вялікую магчымасць, але рэалізацыя была ўжо не такая паспяховая.
4 гады таму вы заваявалі новы шанс, але гэта каштавала і людскіх жыццяў. Таму я хачу коротка спытаць, ці выйдзе ўсё гэтым разам? Я думаю, що в нас немає іншого виходу, аніж так думати. Тому що це наш єдиний шанс на те, щоб вдатися як державі, як країні. Для того, щоб всі ті жертви... Думаю, што ў нас няма іншай магчымасці. Мы павінны думаць у такім ключы, бо гэта для нашай краіны адзіны шанс на поспех, каб все нашыя ахвяры, якіх робіцца ўсё больш, былі недарэмныя. Я хацела падкрэсліць, што Украіна, цалкам дапускаю, адзіная краіна, дзе людзі пад сцягам еўразвязу ахвяруюць свае жыцці за бяспеку, свабоду і еўрапейскія каштоўнасці. Бухарэсцкі саміт НАТО. І тоді світ розглядав, чи дати план дій. Памаранчевая рэвалюцыя – добры прыклад. Нагадаю, што ў 2008 годзе адбыўся саміт НАТО ў Бухарэсце, дзе краіны-удзельніцы вырашалі, ці прапанаваць Украіне і Грузіі актыўны ўдзел. Супраць былі дзве краіны, якія баяліся эскалацыі з боку Расіі – Францыя і Нямецчына. Яны баяліся, што раскрыццё парасона бяспекі над Украінай і Грузіяй стымулюе далейшую расійскую агрэсію. Спачатку в Грузії ў 2008 році. Аднак замест памяркоўнай эскалацыі мы зрабіліся сведкамі выбуху двух гарачых і рэальных ваенных канфліктаў. Спярша ў 2008 годзе ў Грузіі, а потым і ва Ўкраіне. З гэтага гістарычнага досведу варта было павучыцца не толькі людзям тут, ва Ўкраіне, але перадусім нашым еўрапейскім партнёрам. Мы сваю задачу абавязкова выканаем. Цяперашняя ўкраінская ўлада зрабіла досыць, але гэтага мала. Паводле апытанняў грамадскага меркавання мы бачым, што ўкраінская супольнасць уладам не прабачае, калі тыя не здзяйсняюць чаканні. Давер усім палітыкам цяпер вельмі нізкі. Гэта доказ, што ўкраінцы ўжо не будуць стрываць карупцыю і несумленныя паводзіны дзяржавы. Яны хочуць новыя раскладкі адносін паміж дзяржавай і грамадствам. Аднак таксама я думаю, што нашы еўрапейскія партнёры ўсё яшчэ не зрабілі досыць, каб спыніць вайну, каб ваенныя канфлікты прадбачыць і папярэджваць. Гэта для нашых заходніх партнёраў навука. Мы разам супрацьстаім выклікам і ў нас агульныя мэты. Калі Украіна даб'ецца поспеху, мы зробімся мадэллю для трансфармацыі наступных краін на постсавецкай прасторы – Беларусі, Арменіі, Казахстана, Азербайджана, а ўрэшце і самой Расіі. Дэмакратызацыя Расіі і постсавецкай прасторы, дзе жыве больш за 200 мільёнаў людзей, будзе паспяховай толькі тады, калі адбудзецца паспяховая трансфармацыя ва Ўкраіне. Мне б хацелася, каб нашы заходнія партнёры, НАТО і Еўразвяз, распазналі гэту новую мадэль трансфармацыі і ўсвядомілі значэнне новага ноу-хау, якое зробіцца нашым экспартным прадуктам у астатнія постсавецкія краіны. Дзякую вам. На úvod sa teda opýtam... На пачатку спытаю, ці чулі вы, што казала дама перад вамі? Марек. Так. Што мы, людзі з сярэдняй Еўропы, можам да гэтага дадаць? Так, Украіна, samozřejmě, je pro nás... Украіна для нас, натуральна, вельмі важны партнер. Думаю, што тое, што адбылося і адбываецца ва Ўкраіне, у пэўнай ступені адбывалася, а магчыма і цяпер адбываецца і ў нас. Трэба сказаць, што тое, што мы сядзім тут, на Майдане, для мяне мае вялікае значэнне. Majdanské dění a potom vpád vlastně ruských vojsk nebo ruských... Падзеі Майдану і далейшае ўварванне расійскіх войскаў ва ўсходнюю Украіну змусілі мяне ўступіць у палітыку. Protože pozice českého prezidenta a české vlády vůči chování Ruska Бо пазіцыя чэшскага прэзідэнта і чэшскіх уладаў што да паводзінаў Расіі ва Ўкраіне паказалі мне, што тут, у сярэдняй Еўропе, з'яўляюцца нейкія сілы мінуўшчын. Já tomu říkám, že vylézají zlí duchové
z výduchové zděr a to je něco, co Вобразна я кажу, што з дзюрак вылазяць злыя духі. І гэта тое, чаго я не хачу, каб такое паўтаралася ў нашай краіне ў наступных пакаленнях. Silnou souvislost a i nás, střední Evropu, bude ještě Таму я бачу тут моцную сувязь. І нам, у сярэдняй Еўропе, давядзецца яшчэ многа працаваць, каб пераадолець такія духі мінуўшчыны, якія выклікаюць таталітарныя рэжымы ці, скажам, эканамічная карупцыя. Geza, čo Геза, як падзеі ва ўкраіне датычаць венгерскай мінуўшчыны і сучаснасці? včerajšieho a dnešného Maďarska? Týka sa nás to? Ці яны вас увогуле датычаць? Hát Magyarországon mindenképpen nagyon fontos, hogy figyeljünk Ukrajnára. Ukrajna a legnagyobb szomszéd. Венгрыі важна надзяляць Украіне увагу. Яна наш найбуйнейшы сусед. Pláne akik 56-ban tudatosak voltak, mint én 15 éves. Венгры, якія ўдзельнічалі ў транзіцыі, то бок змене рэжыму або ў падзеях 1956 году, значна лепш разумеюць Майдан як падзею, калі людзі паўсталі супраць дыктатуры і могуць нечага дасягнуць. Orosz és nem csak orosz propaganda hatására, elég sokan azt hiszik Magyarországon. Аднак расійская прапаганда імкнецца пераканаць людзей у Венгрыі, што Майдан быў інсцэнізаваны амерыканцамі. Hoztak ide embereket, akik azután akár Ходзяць розныя чуткі, колькі грошай гэта амерыканцам каштавала, колькі за гэта заплацілі і што гэта была несапраўдная рэвалюцыя. Kezdettől fogva az volt, hogy Magyarország örül. Афіцыйна Венгрыя гэтую падзею натуральна вітала. Калі потым Украіну напаткалі вялікія праблемы, калі адбылася расійская агрэсія, Венгрія яе не ўхваляла. Külügyminiszter Martonyi János elítélte, a miniszterelnök... Многія кажуць, што мы былі недастаткова рашучыя і не асудзілі агрэсію дастаткова рэзка. Аднак Венгрыя ухваліла ўсе рашэнні Еўразвязу, і я спадзяюся, што гэтак будзе і далей, што венгры будуць меркаваць пра гэта і надалей у падобным ключы. Памятаючы падзеі 1956 году, мы лічым цяперашняе расійска-вугорскае сяброўства дзіўным. Няма праблемы з расейцамі, як такімі, не варта іх успрымаць як ворагаў, затое варта злавацца на кіроўную расійскую вярхушку. Я б вельмі ацаніў, калі б венгерскія ўлады і палітыкі былі больш адважныя і сталі на абарону Украіны больш рашуча, чым цяпер. Hovoríme o tom, čo sa deje na Ukrajine a hneď vedľa... Мы размаўляем пра тое, што адбываецца ва ўкраіне, але тут жа пад бокам знаходзіцца Беларусь. Пра яе ўжо чуваць значна радзей. Прытым гэтая краіна частка Еўропы, але журналістаў і палітыкаў там дагэтуль садзяць у турму. Сёння тут з намі меўся быць ваш калега. Скажыце, пра каго гаворка і чаму яго тут няма? Беларусь спецыфічная краіна. Это краіна, у якой увесь час нехта знаходзіцца ў турме па палітычных матывах. У Беларусі больш за 10 палітычных вязняў. Учора мы святкавалі 100 гадоў Беларускай Народнай Рэспублікі. Это свята, якое ў Украіне, у Літве, у Латвіі на дзяржаўным узроўні. У Беларусі гэта свята людзей, якія выступаюць за еўрапейскія каштоўнасці, якія хочуць свабоды. І Владзімір Някляеў, які мусіў сядзець на гэтым месцы, ён быў адным з актыўных удзельнікаў гэтых падзеяў. Нягледзячы на тое, што мы атрымалі дазвол упершыню за доўгія гады, тым не менш частка лідараў апазіцыі была затрымана прэвентыўна. І да ўчарашняга вечара Владзімір Някляеў, наш слынны паэт, вядомы чалавек, знаходзіўся за кратамі. Дарэчы, як і амаль 100 чалавек. І ў гэты час, калі мы з вами размаўляем, у беларускіх судах, так званых судах, ідуць палітычныя працэсы. І гэта гаворыць пра неадназначнасць сітуацыі.
Геаграфічна мы знаходзімся ў цэнтры Еўропы. Палітычна мы засталіся ў мінулым, у савецкім мінулым. І Александр Лукашенко – это тыповы такі савецкі правитель, для якога адным з такіх лідараў з'яўляецца той жа Іосиф Сталін. І гэта чалавек, які застаўся ў мінулым. Але разам з тым узнікаюць новыя сітуацыі, новыя пагрозы. Яны звязаны і з падзеямі ў краіне. І Лукашенко таксама нешта мусіць мяняць. Упершыню за доўгія гады нам дазволілі выйсці ў цэнтр Менска. І учора каля 50 000 чалавек, еўра-беларусаў, выйшлі ў цэнтр сталіцы, выйшлі з пасланнем, што Беларусь еўрапейская краіна, што нам трэба рухацца да Еўропы, да еўрапейскіх каштоўнасцяў. Ну, але за гэта мы плацім цану. І цана вот тая свабода, пра якую я говорю Некляева. І хочу сказаць, што вось я сам пасля адной прэзідэнцкай кампаніі 2010 года трапіў у турму і 108 дзён знаходзіўся ў турме КДБ, самай страшнай у Еўропе на сённяшні дзень. І хочу сказаць, што з таго часу мала што змянілася. Ёсць эскадроны смерці, якія скрадалі і забівалі палітыкаў. І застаюцца вот такія турмы. У нас нават не памянялі назву КДБ не таму, што не хапае фантазіі, а таму, што гэта вельмі важны элемент кіравання Александром Лукашенко. Страх – это стратегічны хаўруснік Александра Лукашенкі. Ešte jedna otázka k Ukrajine. Keď sa bieloruský disident pozerá na to, čo sa... Яшчэ одно пытанне наконт Украіны. Калі вы, як беларускі дысідэнт, глядзіце на сітуацыю ва Ўкраіне, то наколькі для вас, беларусаў, важна, ці дасягне Украіна поспеху? Ну, быў час, калі падзеі ва Ўкраіне яны перашкаджалі прыхільнікам пераменаў у Беларусі. Таму што вось спадарыня Святлана, дэпутат Верховнай Рады, казала пра Russia Today. У Беларусі такіх Russia Today 10. Это расійскія федэральныя тэлеканалы, якія вяшчаюць на ўсёй прасторы. І мы ведаем, як руская прапаганда выкарыстоўвае украінскі фактар, украінскія падзеі. Доўгі час гэта было прыкладам такога нагнятання страху. І беларусы баяліся. Але праходзіць час, і мяняецца паступова стаўленне да таго, што адбываецца ў краіне. І гэта вельмі важна, і нам паказваць, што ў Украіне, нягледзячы на праблемы з карупцыяй, ёсць перамены. Ёсць свабода, якой няма ў Беларусі. І многія беларусы зараз прыязджаюць у Кіеў проста каб падыхаць паветрам свабоды. Многія беларусы бачаць, што нягледзячы на карупцыю, ўсё ж такі тут ёсць магчымасці для развіцця малога і сярэдняга бізнесу. Я думаю, што трэба... Лукашенко і Парашенко дамовіліся пра тое, што ў Беларусі можа быць вяшчаць адзін з украінскіх тэлеканалаў. Гэта вельмі важна, каб інфармацыя альтэрнатыўная даходзіла ў Беларусь таму, што дае расійская прапаганда. Сёння рускі свет – гэта пагроза нумар 1 для Беларусі. І гэта разумее нават Лукашенко. Ён дае нам выходзіць у цэнтр Мінска, таму што ён разумее, што яго генералы, таксама як і ў Украіне, гэта не ёсць гарантыя для суверэнітэта дэмакратычнай Украіны. Таму ён мушаны крышку пашыраць прастору для альтэрнатывы, якая ёсць, а еўрапейская альтэрнатыва ёсць у Беларусі, нягледзячы на цяжкасці і праблемы. Усё ж такі ёсць людзі, якія гавораць праўду пра Украіну, і мы падчас усіх выбарчых кампаній выкарыстоўваем украінскі прыклад як прыклад усё ж такі для свабоды. Я абсалютна перакананы, што рашэнне беларускай праблемы сёння вырашаецца ў Украіне. Менавіта гледзячы, куды пойдзе Украіна, ад гэтага залежыць будучыня Беларусі. Калі тут будзе пазітыў, калі тут будзе паспяховасць, то гэта будзе вельмі моцны сігнал для беларусаў. My v Strednej Európe Мы ў сярэдняй Еўропе сочым, як украінцы змагаюцца за сваю годнасць і свабоду. Сочым за лёсам беларусаў, якіх садзяць у турму за тое, што яны змагаюцца за свабоду. Я хачу спытаць, за што сёння змагаемся мы, чэхі і венгры? Што сёння ў нашых краінах адбываецца важнага? І ці звязана гэта яшчэ са свабодай? Марек.
Tak určitě ta situace bude jiná, než je třeba v Bělorusku. Myslím si, že jsme... Ситуація у нас натуральна іншая, чым у Беларусі. Думаю, што з 1989 году, калі пачаліся розныя рэвалюцыі, у тым ліку наша аксамітная рэвалюцыя, мы прайшлі досыць вялікі шлях. Але, як я сказаў, цяпер ёсць адчуванне, быццам вяртаюцца духі мінуўшчыны. І калі пытанне пра тое, за што мы змагаемся, то мы мусім змагацца за тое, каб утрымаць дэмакратыю і каб надалей яе развіваць. Бо некаторыя палітыкі спрабуюць яе пэўным чынам падарваць. У выпадку Чэшскай Рэспублікі гэта перадусім прэзідэнт Мілаш Земан, які выказвае абсалютна ясную прарасійскую пазіцыю. Думаю, гэта абумоўлена тым, што вакол яго круцяцца людзі, якія непасрэдна звязаныя з расійскім прэзідэнтам Пуцінам. І найперш гэта справы іх бізнесу. У Чэшскай Рэспубліцы цяпер ставяцца пад сумнеў дэмакратычныя інстытуты. Гэта нешта, чаго мы дагэтуль не зазнавалі, але цяпер такіх падкопаў, на жаль, робіцца ўсё больш і больш. Тут была гаворка пра свабоду сродкаў масавай інфармацыі. У нас самыя розныя папулісты імкнуцца абмежаваць чэшскае тэлебачанне як свабодны грамадскі сродак масавай інфармацыі. Хочуць яго абдзяржаўніць і атрымаць над ім кантроль. Таму, калі абагульніць, так, у Чэхіі, а магчыма і ў іншых краінах адбываецца працэс прыватызацыі палітычнай улады. А гэта рэч, якой трэба супрацьстаяць і змагацца за развіццё дэмакратыі. Čo je dnes hlavný spor, hlavný boj? Якая галоўная спрэчка, галоўная праблема ў Венгрії? Magyarországon a rendszerváltozást, az értelmiség, valóban a szabadság, az emberi jogok megérvényesülésének hitte és tekintette. A széles társadalom nem csak nálunk. У Венгрії мы лічым змену рэжыму зменай каштоўнасцяў, спосабу разважанняў інтэлектуалаў. Ez a jólét ugyan Мы чакалі, як пасля падзення рэжыму разбагацеем, але ўсё ішло не так хутка, як мы чакалі. Тым не менш было важна, што мы верылі ў правы чалавека і свабоду. У Венгрыі было і па-ранейшаму застаецца важным, што правы меншасцяў – складнік паняцця правоў чалавека. Мы ўсведамляем, колькі людзей, што жывуць у суседніх дзяржавах, лічаць сябе венграмі. У апошнія гады галоўным чынам на працягу 2 выбарчых тэрмінаў ураду Віктара Орбана не толькі іншаземцы, але і вялікая частка венгерскай супольнасці пачала адчуваць, што пытанне правоў чалавека адсоўваецца на другі план і пачынаюць ставіцца пад сумнеў асноўныя каштоўнасці правоў чалавека. Нельга сказаць, каб Венгрія стала дыктатурай, але ў нас стварылася пэўная аўтарытарная сістэма. Пра гэта сведчаць моцныя аргументы. Сумна бачыць, як каштоўнасці, думкі і канцэпты пасля падзення минулага рэжыму апынуліся пад пагрозай і што вялікай частцы нашага грамадства гэта абыякава. Április 8-án sor kerül, választ fog adni arra, hogy Magyarország tovább... Гэта значыць, што выбары, якія ў нас адбудуцца 8 красавіка, адкажуць на пытанне, ці будзе Венгрія працягваць будаваць аўтарытарную сістэму, або паспрабуе вярнуцца назад да дэмакратыі з усімі яе праблемамі. Itt van egy nagyobb probléma, hogy a egyes emberek nem csak Magyarországon... Паміж апазіцыйнымі партыямі ёсць вялікія адрозненні, але ў нас ёсць адна вялізная праблема. Ezt a magyar miniszterelnök gyakran mondja, és szinte, hogy ez egy megállíthatatlan folyamat, de
Людзі, і не толькі ў Венгрыі, але і некаторыя за мяжой вераць, што еўрапейская культура і цывілізацыя знаходзяцца ў заняпадзе і што гэты заняпад немагчыма спыніць. Ezek befolyása erősödik, akkor megállítható ez a veszély. Яны вераць, што адзіна калі Орбан зноў пераможа і калі ў суседніх дзяржавах прыйдуць да ўлады падобныя партыі, як, напрыклад, аўстрыйскія свабодныя, то гэты заняпад удасца павярнуць назад. Так ім гэта прэзентуецца, але, на маю думку, гэта нічым не падмацавана. Я веру, што ліберальная дэмакратыя не ў заняпадзе. Веру, што яна ўяўляе сабой будучыню сярэдняй Еўропы, будучыню, якую мы хацелі б забяспечыць для našich detí. To je úplne zaujímavá konfrontácia, ktorá tu teraz prebieha. Bola tu poslankyňa ukrajinská. Тут адбываецца цікавая канфронтацыя. У нас тут была украінская дэпутатка і прадстаўнік з Беларусі, якія хацелі б быць часткай Захаду, Еўразвязу і НАТО. Мы ёсць часткай Захаду, але ставім гэта пад сумнеў. Česká republika ústami prezidenta. У Českej Республіці вуснамі прэзідэнта Земана, у Венгрыі вуснамі Віктора Орбана і іншых. Што з намі адбылося, што мы не цэнім тое, што маем? Марек. Já si myslím, že to není úplně tak jednoznačné, že v těch společnostech... Я думаю, што гэта не так адназначна. Občanská společnost a demokracie, jak si... Калі я магу гаварыць за Чэшскую Рэспубліку, грамадзянская супольнасць і дэмакратыя маюць добрую рэпутацыю. To, že v současné době, tak jak bych řekl, z 51% vyhrávají spíše ti lidé, kteří volají po... Тое, што сёння з 51% перамагаюць людзі, якія заклікаюць да ўлады цвёрдай рукі, магчыма зыходзіць з нейкага расчаравання ў развіцці пасля рэвалюцыі 1989 году. Магчыма, пад паняццем дэмакратыі людзі уяўлялі сабе добрае жыццё і простыя рашэнні для ўсіх праблем. Аднак дэмакратыя сама па сабе і жыццё ў свабодзе нясуць з сабой пэўную адказнасць і штодзённы ўдзел у палітыцы. І гэта тое, што павінна быць складнікам ментальнасці кожнага з нас, ментальнасці свядомага грамадзяніна. To musí být tradice. Гэта не вырастае раптам, не зараджаецца з адной рэвалюцыі. Гэта павінна быць традыцыя. Мы павінны гэта ў сабе адшукваць і пеставаць. Ta touha po svobodě si myslím, že bude vždycky. Ta touha po pravdě. Тым не менш, я лічу, што прага свабоды і праўды тут будзе заўсёды. Dějných jaksi událostech vždycky nahoře a dole. У гістарычных падзеях заўсёды будуць для дэмакратыі добрыя і дрэнныя часы. Protože vidím, že se rodí noví lídři. Я хутчэй аптыміст, бо бачу, што ў нас нараджаюцца новыя лідары, якія ўжо выраслі пасля 1989 году і цяпер спрабуюць умешвацца ў ход палітычнага жыцця. Яны імкнуцца сказаць, што будучыня не ў мінуўшчыне, яна не ляжыць у рэтропіі дзяржавы, у якой цэлы шэраг людзей спрабуе шукаць гарантыю. В том, co znají a obávají se toho, Гэтыя людзі шукаюць гарантыю тым, што ведаюць, і баяцца таго, што прыйдзе. І нам трэба сумленна сабе сказаць, што глобалізацыйныя працэсы, якія ў свеце адбываюць, надыход самых розных гегемонаў, выклікаюць у людзях страх і негатыўныя эмоцыі. Людзі хочуць ад гэтага бараніцца тым, што замыкаюцца. Гэта тое, што не павінна настаць, і мы павінны паказаць, што будучыня спачывае ў ліберальнай дэмакратыі, бо гэта адзіная сістэма, якая можа забяспечыць дабрабыт большасці, у тым ліку звычайным, простым людзям. Keď sa písal rok 1989 a na slovenských námestiach vystupovali aj maďarskí lídri, У 1989 годзе на славацкіх плошчах выступалі і венгерскія лідары. Калі мне памяць не здраджвае, у Братиславе выступаў і Віктор Орбан. Пасля іх прамоваў мы крычалі «Дзякуй». Maďarským problémom ste boli pre nás inšpiráciou.
Насуперак усім славацка-венгерскім праблемам вы былі для нас натхненнем. Людзі з тагачаснага Фідэс, венгерскія дысідэнты, былі натхненнем для Чехаславакіі. Dnes je pre nás Maďarsko niečo nebezpečné. Сёння Венгрія для нас гэта нешта небяспечнае, нешта, чаго мы не хочам. Што адбылося? Hát erről egy-két könyvet lehetne írni, hogy ez hogy történt, ez a fordulat. Valóban 1989-90-ben mi magyarok nagyon büszkék voltunk arra, Пра гэта можна было б напісаць цэлыя кніжкі. У 1989-90 годах мы, венгры, сапраўды ганарыліся, што разам з палякамі мы стаялі на пачатку зменаў. És a demokrácia, az euró-atlanti integráció egyesíteni fog bennünket. És ez azt is jelenti, hogy a történelem... Мы насамрэч верылі, што ў новай сярэдняй Еўропе ўжо ніякіх канфліктаў не будзе. Мы верылі, што вырашым старыя венгерска-славацкія спрэчкі, ці прынамсі забяспечым абарону правоў венгерскіх меншасцяў за мяжой. Úgy látom, hogy az egymást váltó magyar kormányok elég sok hibát követtek el. На жаль, урады, якія з таго часу былі ва ўладзе, нарабілі процьму памылак, асабліва пасля 2010 году. Magyarországon, ami a világ figyelmét most már nem úgy keltett. Тады ж адбылася і змена, якая прыцягнула ўвагу замежжа, але не ў добрым сэнсе, як у 1989 годзе. Ugyanakkor az látható, hogy szomorúan mondom, hogy a У эфір трапіла рыторыка і прапаганда, якія для рэшты свету незразумелыя. arra a retorikára, az úgynevezett honvédő, hazafias retorikára, hogy Magyarországot І, на жаль, здаецца, што вялікая частка венгерскай супольнасці схільная дазволіць уплываць на сябе гэтай нацыяналістычнай рыторыкай і прапагандай. На многіх людзей можна паўплываць, паказваючы на прыніжэнні, якія ў мінулым венграм былі ўчыненыя. A brüsszeli hódítókat, vagy a brüsszeli befolyással szemben győzni fog. І цвердзячы, што сапраўдную незалежнасць венгры здабылі толькі ў 1990 годзе. Наш прэм'ер часта гаворыць пра туркаў, аўстрыйцаў і расейцаў, а цяпер і пра брусельскіх прыгнятальнікаў ды акупантаў. Таму венгерская супольнасць вельмі падзеленая. Значна больш падзеленая, чым у суседніх краінах. Гэты падзел тым больш сур'ёзны, што ў ім гаворка не пра палітыку, а ў цэлым пра адрозную філасофію. Думаю, што павінна адбыцца рашэнне. Скорыя выбары і наступныя некалькі гадоў будуць вырашальнымі. Як я сказаў, многія людзі вераць гэтым фальшывым прамовам, асабліва на вёсцы, дзе доступ да інфармацыі больш абмежаваны, чым у Будапешце. Аднак еўразвяз і НАТО надалей маюць у Венгрыі вялікую падтрымку. Пераважная большасць людзей выказалася за ўступленне ў гэтай арганізацыі і па-ранейшаму разумее, наколькі яны для нашай краіны важныя. Таму я веру, што калі б перад венгерскай супольнасцю стаяў выбар паміж еўраатлантычным светам і пуцінскай прасторай, Азіяй, мы б абралі першую мажлівасць. Аднак неабходна, каб у Венгрыі існаваў свабодны доступ да інфармацыі і адкрытая дыскусія, каб грамадства магло прыняць кваліфікаванае рашэнне. У суседніх краінах вядуцца падобныя спрэчкі, таму я спадзяюся, што пасля пэўнага пераходнага перыяду мы неўзабаве вернемся да надзеяў, чаканняў і думак, якія панавалі ў 1989 і 90 годах. Keď počúva človek z Bieloruska. Калі вы, чалавек з Беларусі, якая зазнае цяжкія выпрабаванні, слухаеце, што і мы ў сярэдняй Еўропе маем тэндэнцыю вяртацца да нейкага аўтарытарызму, ці разумееце вы гэта? Погляд на Еўропу з Менску. Мы бачым, што в апошні час узмацняе свае пазіцыі так званая фракцыя прагматыкаў. Еўропа пачынае глядзець на Беларусь вельмі прагматычна. І ў гэтым ёсць пэўныя рызыкі і небяспека для еўрапейцаў. Но, па-першае, еўрабеларусы не разумеюць новую стратэгію Брюсселя
у адносінах да рэжыма Лукашэнкі. 4 гады назад Лукашенко быў для еўрапейцаў апошні дыктатар. 2 гады назад ён стаў перадапошнім, саступіўшы месца Пуціну. Сёння еўрабеларусы бачаць, што многія еўрапейскія палітыкі, калі не абдымаюць Лукашенка, то яны працягваюць яму руку. Але ўнутры краіны сітуацыя не змянілася. У нас няма выбараў. Вось толькі што завершылася выбарчая кампанія мясцовая. Больш за 60 000 чалавек былі ўключаны ў камісіі, дзе лічылі галасы. Сярод 60 000 чалавек толькі 30 прадстаўлялі апазіцыйныя партыі. Калі б нешта было ў Славакіі, в Угоршчыне ці Чэхіі, гэта была рэвалюцыя. У нас гэта ёсць. У нас няма судоў. У нас вельмі спецыфічная эканоміка. І тым не менш, мы бачым, што еўрапейцы пачынаюць мысліць катэгорыямі геапалітыкі. Але і тут ёсць слабое месца. Таму што калі не будзе Беларусі, не будзе і Украіны свабоднай. Это вялікая пагроза, выклік. Не будуць пачуваць сябе добра палякі. Не будуць камфортна пачуваць сябе літоўцы і латышы. Таму на сённяшні дзень вельмі важна, каб еўрапейскія беларусы, якіх дастаткова багата, мы вядзем там спрэчкі, колькі гэта там 40%, але гэта тыя людзі, якія для еўрапейцаў ёсць гарантыя перспектывы і будучыні. Галоўная еўрапейская інвестыцыя на сённяшні дзень мусіць быць не ва аўтарытарны рэжым Лукашэнкі, а ў грамадзянскую супольнасць, у незалежную прэсу, у еўрабеларусаў. Вот гэта самая лепшая інвестыцыя, якой мы чакаем з боку нашых партнёраў у еўрапейскіх краінах. Рэжым Лукашэнкі вельмі спецыфічны. Доўгі час это была такая лабараторыя для Пуціна, дзе Пуцін адпрацоўваў розныя мадэлі кіравання. І мы бачым, што на сённяшні дзень і ў Еўропе гучаць такія пасланні моцнай рукі, што гэта не так і дрэнна. І, канешне, это комфортна для Лукашэнкі. Сёння ён не чуе з вуснаў чыноўнікаў з Брусэлю, палітыкаў з Брусэлю. Менш сталі гаварыць пра каштоўнасці, больш сталі гаварыць пра прагматызм. І мы, канешне, у Беларусі не разумеем, калі, напрыклад, еўрапейскі звяз выдзяляе грант там 7 мільёнаў на развіццё мясцовага самакіравання ў Беларусі. А ў нас няма мясцовага самакіравання. У нас не выбіраюць дэпутатаў. У нас усе прызначаюцца. Альбо, напрыклад, грант на развіццё судовай сістэмы. У нас усе суддзі прызначаюцца асабіста Александром Лукашенко. Таму, калі мы гаворым стратэгічна, то, канешне, мы зацікаўлены, каб фракцыя каштоўнасцяў у кожнай краіне, не толькі ў цэнтральнай Еўропе, але цалкам у Еўропе, яна ўзмацнялася. Бо любая падтрымка аўтарытарнага рэжыма, яна прыводзіць да яго кансервацыі. Калі на сённяшні дзень заплюшчаць вочы, то вы згубіце самае галоўнае – прыхільнікаў еўрапейскіх каштоўнасцяў у Беларусі. Людзі, якія расчароўваюцца ў Лукашэнка і не бачаць еўрапейскай перспектывы, яны паварочацца тварам да Пуціна. А гэта ёсць пагроза, я ўжо гаварыў, і ў Украіне, і Польшы, і Славакіі, і Чэхіі, і Прыбалтыцы. Пра гэта трэба памятаваць увесь час. Канешне, нам не хапае салідарнасці, яе недастаткова. Нам не хапае супрацы ў супрацьстаянні рускаму свету. Вот зараз, што робіць Расія? Яна інвестуе ў грамадскія арганізацыі, яна інвестуе ў праваслаўную царкву, яны інвестуюць у мас-медыя. А еўрапейскі звяз змяншае сваю падтрымку грамадзянскай супольнасці ў Беларусі. Прайграюць не толькі еўрабеларусы. Прайграе і Брусэль, прайграюць і нашы бліжэйшыя суседзі. Ešte jedna otázka. Keď sa na Slovensku rozhodovalo, či budeme súčasťou Яшчэ одно пытанне. Калі ў Словаччыне рашалася, ці станем мы часткай Захаду, або ператворымся ў Беларусь, гэта гучыць жахліва, але так, гэта тады было. Нам моцна дапамагло, што Еўразвяз і НАТО далі нам ясныя умовы, выканаўшы якія мы станем часткай Захаду. Гэтая перспектыва людзей матывавала. Ці ёсць нешта такое і ў выпадку Беларусі? Ці была з боку Еўразвязу прапанаваная нейкая перспектыва, што Беларусь стане часткай Захаду, або гэта ў вас адсутнічае?
Мы реалисты. И мы разумеем, что завтра Беларусь не станет часткой Европейского зв'язу. Але послание людям мусить быть. Мы не мусим говорить категоричными такими дефинициями, что двери зачинены. Что все, у вас выбор только поміж Путиным и Путиным. Это не выбор для белорусов. Мы країна з європейської історії. Перша написана Конституція, вона була написана у Білорусі. Велике княство Литовське – це держава, у якої довгий час білоруська мова була державною. І для молодих людей зараз нам вельми важливо, щоб відкривалися двері. Це можна робити. Це можна робити через едукаційні програми для молоді. Може Європейський зв'яз зменшить кошт візаў для беларусаў, каб яны стоілі там не 60 ці не 80, як зараз вядуцца размовы, там, а 35, тому што беларусы атрымоўваюць сярэдні заробак это $200, а кошты на 30% вышэй, чым у Польшы. Гэта нашы рэаліі сённяшнія. Там няма эканамічнага цуду. Увесь час мы трымаліся на датацыях і падтрымках з боку Крамля фінансавых, але зараз і Масква не можа так дапамагаць. І гэта азначае, што калі Лукашенко не можа купляць падтрымку беларусаў, то многія людзі пачынаюць глядзець, куды ісці. І пасланне з Брюсселя мусіць быць вельмі ясным, што вы падтрымліваеце еўрапейскія каштоўнасці, еўрапейскія стандарты ў Беларусі, што перспектыва беларусаў залежыць ад іх саміх, ад нашага выбару. У нас чаго бракуе больш за ўсё, што мы не можам выбіраць. У беларусаў няма права выбару. Мы не можам выбіраць дэпутатаў, мы не можам выбіраць прэзідэнта, мы не можам выбіраць выбар, куды нам, на ўсход ці на захад. Для гэтага патрэбна проста, каб лічылі галасы людзей, якія галасуюць. Таму вельмі важна, хто нашы хаўруснікі, гэта медыя. Журналісцкая супольнасць і ў Славакіі, і ў Чэхіі, і ў Угоршчыны – гэта нашы хаўруснікі. Нашы хаўруснікі – праваабаронцы, бо у іх ёсць каштоўнасці, яны нас падтрымоўваюць, тых людзей, якія атрымоўваюць штрафы, якія атрымоўваюць турэмнае знявольванне. А нашы хаўруснікі, канешне, гэта тыя палітычныя арганізацыі, якія не зваліліся ў нішу папулізма. І мы працягваем ім руку і хацелі б, каб яны бачылі еўрабеларусаў, якія хочуць пачуць яснае выразнае пасланне пра еўрапейскі выбар, што ён застаецца ў беларусаў. Na záver k nám v Strednej Európe. Stredná Európa historicky bola veľmi zaujímavé miesto. Место зaujímavých У заключэнне вернемся ў сярэднюю Еўропу. Сярэдняя Еўропа гістарычна была вельмі цікавым месцам цікавых ідэй, цікавых філосафаў, культуры. У 1989 годзе сярэдняя Еўропа была і натхненнем для рэшты свету, прыкладам, як пазбыцца таталітарызму і пачаць спачатку. Ад нас штосьці чакалася. Цяпер сярэдняя Еўропа і асабліва Вышаградская чацвёрка успрымаецца на захадзе як нешта, што выйшла няўдала. Як месца, дзе адбываецца нешта дзіўнае. Маё апошняе пытанне гучыць, што мы будзем з гэтым рабіць? Já myslím, že já bych to přirovnal k narození dítěte. Když se narodí dítě, tak je vždycky velké očekávání. Je to Я параўнаў бы гэта з нараджэннем дзіцяці. Калі б не нарадзілася дзіця, у вас заўсёды вялікія чаканні і надзеі. Гэта адбывалася і ў канцы 80-х гадоў, у людзей былі надзеі. Гэта было нейкае адраджэнне пасля падзення таталітарных рэжымаў. Потым гэтае дзіця пачынае расці, пачынае ўзаемадзейнічаць са светам, пачынае вучыцца горш, пачынае хварэць. Таму я ўспрымаю гэта як працэс. Як я казаў, дэмакратыя павінна угрызціся пад скуру. Людзі павінны ведаць, што такое свабода, павінны яе шанаваць як такую, і яна павінна быць для іх важнай каштоўнасцю.
ani za ní bojovat. A jak jsem říkal, žít Бо калі яна для іх не каштоўнасць, яны могуць яе пазбыцца і не будуць за яе змагацца. Як я казаў, жыццё ў свабодзе нясе з сабой вялікую адказнасць. Гэта не так проста. Значна прасцей, калі за вас прымае рашэнне нехта іншы. My ty problémy světa vyřešíme za vás. Пэўнай ступені гэта тое, што сёння і адбываецца. Папулісты і алігархі прапануюць простыя рашэнні і кажуць: мы гэтыя праблемы свету вырашым за вас, аддайце нам сваю ўладу, не ўмешвайцеся ў палітыку, і ўсё будзе ў парадку. Але гэта, вядома, вялікая памылка, якая ў гісторыі сталася шмат разоў. Дык што мы з гэтым можам рабіць? Мы павінны шанаваць свабоду, павінны яе хацець. Калі мы яе хацець не будзем, то яе проста пазбудземся. Českého reformátora mistra Jana Husa, pravda, velice často trpí, ale nikdy se nedá. У гэтым сэнсе я аптыміст, як я ўжо казаў. Калі сказаць словамі чэшскага рэфарматара Яна Гуса, праўда вельмі часта пакутуе, але яе немагчыма загубіць, бо людзі яе прагнуць. Убачым, што будзе далей, але думаю, што людзі будуць прагнуць свабоды заўжды. Мы павінны будаваць грамадзянскую супольнасць, павінны паказваць, што дэмакратыя – гэта рэжым, які сапраўды ідзе на карысць большасці, і што ён значна лепшы за алігархію. Уладу толькі некаторых, якая ідзе на карысць толькі малой групе людзей. Гэта трэба ўсвядоміць, і дакуль мы гэта не ўсвядомім, наўрад ці мы з гэтым можам нешта рабіць. Я аптыміст. У сярэдняй Еўропе прыходзяць новыя лідары, якія выязджалі ў свет, бачылі, як дзейнічае дэмакратыя і працавалі ў дэмакратычных краінах. На іх я спадзяюся. Я веру ў новае пакаленне і веру ў тое, што мы не дамо адабраць у нас свабоду. Čo sa dá a čo sa má urobiť, aby Maďarsko sa vrátilo ku konceptu ľudských práv? Што магчыма і трэба зрабіць, каб Венгрія вярнулася да канцэпту правоў чалавека і пакінула аўтарытарныя тэндэнцыі? Nyilvánvaló, hogy minden ország felelős a saját sorsáért, és nagy hiba lenne külföldtől várnia segítséget. Зразумела, што кожная краіна кіруе сваім лёсам сама. Было б вялікай памылкай чакаць з-за межа такі від дапамогі, рашэння зрынуць рэжым, які лічыцца дрэнным. Наша будучыня ў кароткатэрміновай перспектыве залежыць ад венгерскай супольнасці. Nagyon korlátozott, illetve nagyon egyoldalú. Аднак нам патрэбная дапамога, асабліва з увагі на тое, што свабода друку абмежавана, і сродкі масавай інфармацыі працуюць тэндэнцыйна. Таму выбарцы не атрымліваюць досыць інфармацыі дзеля таго, каб кваліфікавана прыняць рашэнне. Elérni azt, hogy a magyar társadalom legyen tisztában Таму пытанне стаіць так, як венграў пазнаёміць з тым, што робіцца ў свеце, як забяспечыць, каб яны не падпалі пад уплыў дэзінфармацыі, як прымусіць іх зразумець, дзе знаходзяцца іх сапраўдныя інтарэсы. Magyarországon sokan próbálják elérni, de miután olyan korlátozott a hatáskörük, mert nem jutnak el. Хоць у Венгрыі процьма людзей, якія гэтымі праблемамі займаюцца, іх магчымасці, на жаль, досыць абмежаваныя, бо яны не ў стане дастукацца да людзей па-за Будапештам. Szokták mondani, hogy karizmája van, és akármit tesz, akármilyen fordulatot követ el, З другого боку, досыць тых, хто мае вялізную і сляпую веру ў Віктара Орбана. Ён, безумоўна, мае вялікі талент і харызму, як пра яго гаворыцца. Што б ён не зрабіў, гэтыя людзі яго падтрымаюць. Аднак гэта ўсяго меншасць грамадства, рэшта нейтральная або супраць яго. Дык як дасягнуць, каб большасці людзей была важная дэмакратыя і каб яны хацелі жыць у свабоднай Венгрыі? És ezeknek is megvan a maga helye. De ezeket nagyon könnyű visszájára fordítani, hogy igen, Brüsszel mennyire rosszat akar a magyar társadalomnak. És én azt hiszem, hogy
У гэтым, на маю думку, еўразвяз можа адыграць прынцыповую ролю. Я маю на ўвазе санкцыі або пагрозу санкцый, але гэта вельмі проста можа развярнуць супраць еўразвязу. Досыць сцвярджаць, што злы Брусэль хоча Венгрыі нашкодзіць. Я не хачу выкарыстоўваць слова «прапаганда», я кажу пра інфармацыю. Мы павінны даць венграм факты. Некалькі месяцаў назад нам з ЗША прапанавалі невялікую суму на падтрымку і дапамогу СМІ, што працуюць у венгерскай правінцыі. Многія людзі гэта віталі, але іншыя палічылі амерыканскім умяшаннем у нашай унутраныя справы. Nem Brüsszelből, hanem a Brüsszel képviseletében, és egyáltalán újságírókon keresztül, politikusokon keresztül У еўразвязу ў гэтым сэнсе былі б значна большыя магчымасці. У мяне няма рэцэпту на тое, як лепш дастукацца да венгерскага грамадства, а журналістам і палітыкам прэзентаваць Брусэль так, каб прадэмакратычна арыентаваныя людзі перамагалі ў выбарах. Пытанне хутчэй у тым, ці ў нас дастаткова часу. Выбары ў нас адбудуцца праз 2 тыдні, і можна сказаць, што калі Віктор Орбан зноў пераможа, хоць я і моцна сумняваюся, што ён утрымае канстытуцыйную большасць 2/3. Nem lehet azt mondani, hogy na majd akkor 4 év múlva. То заняпад дэмакратыі ў Венгрыі будзе працягвацца. Мы не можам проста сказаць сабе, ды што там ужо, праз 4 гады ўсё скончыцца інакш. І так я думаю, што прыйдзе пэўнае расчараванне, асабліва калі мы пазбудзімся еўрапейскіх датацый, або калі развіццё ў свеце пакажа, што пагрозы, якімі прэм'ер і яго ўладная партыя нас палохаюць, не сапраўдныя або не такія сур'ёзныя, то бок, што заходні свет не занепадае. Тады я думаю, што наша грамадства можа абудзіцца і вярнуцца да нашай арыентацыі 1989 году. Posledné slovo bude mať Bielorusko. Апошняе слово атрымае Беларусь. Я задам вам кароткае пытанне і папрашу даць кароткі адказ. Ці маеце вы надзею, што Беларусь стане свабоднай краінай? Я сябе пазіцыяную як лідар палітычных аптымістаў. І я веру ў сваю краіну, я веру ў яе перспектыву. Я веру, што за свабоду трэба плаціць пэўную цану, кошт. І я кажу, што хто нас натхняе, у той жа Чэхіі, прабачце, але гэта не ваш сённяшні прэзідэнт Земан, гэта Вацлаў Гавел, з якім я меў гонар сустракацца асабіста. І Нямеччына са Славакіі, некуды больш прыемней былі сустрэчы з Дзурындай, які можа быць для нас вельмі карысным у эканамічных рэформах. Таму як лідар палітычных аптымістаў я гавару, што Беларусь гэта наш дом у еўрапейскім квартале, і я ў гэта веру. А калі будзе салідарнасць, то мы гэта дасягнем значна хутчэй, чым многія думаюць. Ďakujem pekne. Ďakujem vám. Thank you very much. Ďakujem.